Штабы по добраўпарадкаванні тэрыторыі, створаны на Брэшчыне. Фронт работ вывучалі корэспандэнты навін. С 10 сакавіка распараджэннем прэм'ер-міністра Беларусі ў краіне пачалі працаваць штабы па навядзенні парадку і добраўпарадкаванні тэрыторый. Курыраваць усю работу даручана Міністэрству прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя, якое на месцах павінна стварыць працоўныя групы з удзелам прадстаўнікоў Міністэрства аховы здароўя, Міністэрства ўнутраных справ МНС, Мінлясгасу і іншых арганізацый і ўстаноў, адказных за рэалізацыю распараджэння. По видео, фото, материалам, которые будут составлены, значит, комиссия будет отчитываться на областной исполнительный комитет, дальше на Министерство природных ресурсов, которое будет данные мероприятия доводить до Совета министров, как это все выполняется. И, естественно, конечно, кто на сегодняшний день, будем говорить, неактивно принимает участие, то есть будут со стороны руководства области приниматься региональные, будут приниматься такие действующие меры. До 20 сакавіка неабходна будзе ліквідаваць несанкцыяніраваныя сметнікі, прывесці ў належны стан прыдарожныя поласы, месцы адпачынку, сельскагаспадарчыя аб'екты, вуліцы і дваравыя тэрыторыі гарадоў і населеных пунктаў. А до 30 сакавіка, згодна з распараджэннем, прывесці ў належны санітарна-эстэтычны выгляд салоны таксі, у тым ліку маршрутных, усяго рухомага саставу, чыгуначнага і автамабільнага транспарту, тэрыторыі автавакзалаў і чыгуначных станцый, установ культуры. Усёй гэтай работай будуць займацца падраздзяленні ЖКГ, уласнікі тэрыторый і маёмасці. Значную дапамогу навядзенні парадку і добраўпарадкаванні акажа і Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. Пры ўсіх тэрытарыяльных структурах БРСМ созданы штабы па навядзенню парадка. Задача этих штабов состоит в том, чтобы скоординировать работу первичных организаций БРСМ и закрепить их за конкретными значимыми объектами нашей истории и культуры города Бреста. Наиболее крупные объекты закрепляются за несколькими первичными организациями. В первую очередь это Брестская крепость с ее укреплениями, места воинской славы. Второе направление, по которому ведется работа, это охрана уже мест, на которых уже наведен порядок. Этим занимаются молодежные отряды охраны правопорядка. Они следят, чтобы после уборки эти места не замусоривались. Планы работы уже есть. Теперь остается только их практичная реализация. Юрий Пешур, Василий Полховский, областные новини, Брест.